Адгадываем беларускіх легендарных музыкаў па іх дзіцячай фотке з Сашам Чарнухай. Пагнали. Давай подказки адразу. Легенда. У нас шмат легенд у беларускай музыцы. Вось тут ён малы, а ён можа пасталець. Макс Корж? Так, падобны? Не падобны. Я Макса Коржа бачыў толькі ў студэнцкія часы, калі ён весела бухаў, курыў. Ну тут лёгка. Так, ну гэты хлопец падобны да Володзі Пугача, не? Не. Нам за яго люлей давалі. Михалок? Так, ізі катка. Навошта ты мне такія фоткі складаныя паказваеш? Ну, самая легенда. Самы легендарны. Мулявін. Ну яго вусоў просто тут няма, таму я не здагадаўся Ну адразу. так, это Мулявін. Ну вось гэта больш сучасная дзяўчынка. Ну гэта нейкая Maybe Baby. Так, Maybe Baby. Яна ж не надта вырасла з таго часу. Нейкі бадзёры хлопчык. Бадзёры, вельмі бадзёры. Не ведаю. Давай падказку яшчэ. У яго ёсць два хіты, з якімі ён ганяе дагэтуль пары ў межах Беларусі. Віталік Карпанаў? Ну, ёсць Віталік Карпанаў, а ёсць яшчэ больш знакаміты чалавек, які паўсюль. Анатоль Ярмоленко. Саладуха. Ну, вось, бач. Ну, такі хлопчык быў хорошы. Тут просто, разумееш, зубоў не відаць. І мне падаецца, што яму тады ўжо паставілі па бартары зубы. Ну, нейкі добры хлопчык. Добры, вельмі добры. Вельмі добры хлопчык. І вельмі легендарны. Вельмі легендарны. Лявон Вольскі? Бінго! Малайчынка. Ну, гэта Вова Пугач. Пашчочку адразу. Ну, такі ж, ну, конечно. Ну, паглядзіце на яго, ну, адразу бачна, што гэта Вова Пугач. Ну, а вы лайки, каменты і пішыце, каго запрасіць, для чаго. Пішыце, што Чарнуха нічога не ведае, Чарнуха казёл увогуле. Я прыхожу, не верьте им.